Вітаю! Гэта праект #AMBY. Кароткі курс найноўшай гісторыі Беларусі. Цісні падабайку гэтаму відэа, падпісвайся на канал, і мы пачынаем. У лютым Верховны Савет адмяняе рашэнне аб прыпыненні дзейнасці камуністычнай партыі Беларусі. Інакш кажучы, быць камуністам зноў легальна. 25 жніўня 1991 года, праз некалькі дзён пасля путчу, Верховны Савет Рэспублікі Беларусь прымае пастанову аб часовым прыпыненні дзейнасці КПБ КПСС на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь. Частка камуністаў у кастрычніку 91-го стварыла ініцыятыўны камітэт за аднаўленне дзейнасці кампартыі, які ў снежні таго ж года правёў устаноўчы сход новай партыі, якая атрымала назву «Партыя камуністаў беларуская» альбо ПКБ. Пасля гэтага камуністы, як зрэшты ім і належыць, аб'ядноўваюцца, а пасля раз'ядноўваюцца. Спачатку ў траўні 93-го на другім з'ездзе партыі камуністаў Беларусі правапераемнікі кампартыі ўваходзяць у КПБ, а ўслед за гэтым у 96-м годзе члены ПКБ, якія падтрымліваюць палітыку Лукашэнкі, зыходзяць з партыі і ствараюць сваю ўласную камуністычную партыю Беларусі КПБ. Ад гэтай пары ў Беларусі ажно дзве камуністычныя партыі – супраць Лукашэнкі ПКБ і за Лукашэнку КПБ. Галоўнае іх не пераблытаць. На другім годзе свайго існавання маладая дзяржава сутыкаецца з шэрагам праблем, якія ўласцівыя бедным краінам – інфляцыя, эміграцыя, нізкі ўзровень заробкаў і крымінал. Пасля здабыцця незалежнасці ў 91-м межы былі адкрытыя і з краіны пачалі збягаць не толькі габрэі, што дасюль яшчэ не з'ехалі, але і прадстаўнікі тытульнай нацыі. Хтосьці ўладкоўваецца працаваць чаўнаком у суседнюю Польшу і Расію і матляецца туды-сюды, хтосьці перабіраецца назусім. З'язджаць у Расію асаблівага сэнсу няма, узровень жыцця на пачатку 90-х там зусім не лепшы. У невялікай колькасці мігрантаў атрымліваецца з'ехаць у краіны Заходняй Еўропы, ЗША альбо Канаду, але адсутнасць грошай на руках моцна ускладняе працэс эміграцыі. Сярэдні заробак у Беларусі ад 20 до 30 даляраў. Людзям ледзьве хапае на ежу. На змену пустым савецкім прылаўкам прыходзяць паліцы крам, запоўненыя імпартнымі таварамі, на якія ў большасці насельніцтва проста няма грошай. Минск. Полуторамиллионный промышленный город. Непривычное слово «безработица» постепенно внедряется в нашу жизнь. По данным Минского городского центра занятости, на 1 октября этого года в столице зарегистрировано 9097 безработных, 11 подшипников, конец рабочего дня. Пусто на проходных некогда преуспевающего предприятия. 2/3 рабочих ушли в вынужденные отпуска. Так проявляется скрытая безработица. У ліпені 93-го Цэнтрабанк Расіі раптоўна спыняе абарачэнне рублёў СССР. Дасюль яны былі на ўжытку і на тэрыторыі Беларусі, чым выклікае параліч 45 найбуйнейшых прадпрыемстваў краіны і спраджае грандыёзны дэфіцыт бензіну. У краіну хлынула плынь наркотыкаў з Сярэдняй Азіі, на гэтай глебе шмат самазабойстваў і смерцяў ад перадазіровак. За высокага кошту марачнага алкаголю людзі п'юць танны сурагат, які часцяком небяспечны для іх здароўя. Навіны з беларускіх газет 93-го года аднаўляюць фантастычную рэальнасць той эпохі. 15 студзеня магілёўская міліцыя паведамляе пра першы выпадак падробкі нацыянальнай валюты. Выраблена фальшывая купюра ў 100 рублёў, прычым пры дапамозе фламастараў. 17 сакавіка мінскія анархісты выйшлі на мітынг з плакатам «ААН, навучы як жыць». Сельсавет вёскі Любішча ўвёў пакаранне дубцамі, каб спыніць крадзяжы ежы і спіртнога. У мінскім трамваі пенсіянерка выцяла сумкай студэнта па галаве. На ягонае пытанне «За што?» адказала, каб не смяяўся. Фермеры Докшыцкага раёна, даведаўшыся пра легалізацыю КПБ, стварылі сялянскую партыю, якую ў чырвонай прэсе ахрысцілі партыяй кулакоў. На хвалі лібералізму і плюралізму ў краіне масава ствараюцца палітычныя партыі і грамадскія рухі. Некаторыя з іх дзеля забаўкі. На пачатку 90-х у суседняй Польшы з'яўляецца жартоўная польская партыя аматараў піва. І раптоўна на выбарах у мясцовы Сейм ад яе трапляюць аж 16 дэпутатаў. У Расіі з'яўляецца партыя любіцелей піва, а ў Германіі саюз немцаў, якія п'юць піва. У Беларусі з'яўляецца ПАП – партыя аматараў піва. Мастак Міхал Анімпадыстаў малюе лагатып вожыка з куфлем піва і бел-чырвона-белым сцягам у лапках. У першых шэрагах партыі прадстаўнікі багемы, музыкі, журналісты, пісьменнікі.
15 лютага 1994 года сябры ПАП бясплатна раздаюць на плошчы Незалежнасці піва і сасіскі. Ужо ў наступным месяцы нікому дасюль невядомая ПАП набірае ў сацапытаннях ажно 6%. Падчас першай прэзідэнцкай кампаніі ПАП актыўна падтрымлівае кандыдатуру графа Прушынскага, пацешнага кандыдата ад пацешнай партыі. Праблемы ў ПАП узнікаюць ад самага пачатку. Напрыканцы 1994 года яны праводзяць мітынг, прысвечаны першым 100 дням Лукашэнкі на ўладзе. Дзякуй прэзідэнту за хлеб і малако. Неўзабаве агульным рашэннем дзейнасць ПАП будзе часова прыпынена, а ў 1997 годзе Мін'юст пазбавіць партыю рэгістрацыі і на гэтым яе гісторыя скончыцца. Актыў ПАП перайдзе ў партыю «Чырвоны жонт». Вы глядзіце гэты праект у скарочаным выглядзе. Поўная версія ў маёй кнізе #IMBY. Ссылка для набыцця кнігі у описании до гэтага ролика. Каждую минуту впереди планеты всей. Это модно, это круто. Радио BA. 24 сакавіка пачынае выходзіць у эфир першая ў краіне незалежная FM-радыёстанцыя. Ідэя стварэння станцыі належала Еўгену Шарашэўскаму. Ён знайшоў кантакты амерыканцаў, якія адкрывалі ў Беларусі рэлігійную і радыёстанцыю, і звярнуўся да іх па дапамогу. Амерыканцы падаравалі яму цэлы вагон карыстанага абсталявання, якой было не шкада даць альбо выкінуць. За некалькі тыдняў у каморцы на тэрыторыі тэлецэнтра на вуліцы Камуністычнай у Мінску з'явілася новая FM-станцыя. Назва была прыдумана адпаведная «Беларусь-Амерыка» – BA. Тады гэта падавалася крутым і стылёвым, бо ў 90-х тэма сумесных прадпрыемстваў была вельмі актуальнай. Радыё BA пачало выходзіць у эфір на частаце 104,6 FM. Першы калектыў быў набраны з энтузіястаў, з іх шмат хто нават не ведаў, што такое FM-радыёвяшчанне. У адрозненні ад дзяржаўнага радыё, значная частка вядучых BA працавала без сцэнароў і імправізавала наўпрост у эфіры. BA давала перавагу рускамоўнай музыцы. Адзін з самых папулярных джинглаў той эпохі быў «Эй, народ, забудь про перевод, ни одного слова непонятного». У 98-м пачала працу «Юла». Першы ў краіне клуб, заснаваны пад каўпаком радыёстанцыі. Трансляцыі з клуба вяліся па радыё ў прамым эфіры. Людзі прыязджалі ў Мінск з розных куткоў краіны толькі дзеля таго, каб некалькі гадзін патусіць у гэтым легендарным месцы. 11 траўня у 11 гадзін раніцы старшыня Савета Белбізнесбанка 35-гадовы Александр Леснічук выходзіць з будынка канцэрна Комінвест на Менскім праспекце Машэрава. З боку суседняга будынка гучыць стрэл снайперскай вінтоўкі. Параненага Леснічука адвозяць у лякарню, дзе ён сканае праз 3 гадзіны. Гэта было першае заказное забойства ў гісторыі Беларусі. Скарыстаўшыся мітуснёй, стралок паспявае збегчы з месца злачынства. Міліцыя аператыўна высвятляе, што стралялі з кавярні «Рэчанька», якая ў той момант была зачынена на рамонт. Міліцыянты знаходзяць карабін калібра 7,62 мм з аптычным прыцэлам і глушыльнікам, а таксама 2 баявыя патроны. У 2007 годзе ў прэсе з'явілася інфармацыя, што да працяглых тэрмінаў пазбаўлення волі асуджаны прафесійныя кілеры з кінгісепскай групіроўкі, якую узначальваў Імран Ільясаў. Замоўцам забойства Леснічука будзе названы колішні кіраўнік банка «Расійскі капітал» Георгій Сафіяў, які сам стане ахвярай заказнога забойства ў ЗША ў 2002 годзе. Рэальныя прычыны фізічнага знішчэння Леснічука так і застануцца таямніцай. 6 ліпеня Савет міністраў прымае закон аб імянных прыватызацыйных чэках. Згодна з ім, кожны грамадзянін Беларусі, старэйшы за 16 гадоў, мае права на атрыманне прыватызацыйных чэкаў маёмасць для наступнага іх абмену на акцыі беларускіх прадпрыемстваў. Тэрмін дзеяння чэкаў за 30 гадоў будзе шматразова працягнуты, галоўным акцыянерам застанецца дзяржава, а больш чым 40% чэкаў так і застануцца неабмянянымі. Неўзабаве пасля прыняцця закона пачалася масавая раздача насельніцтву чэкаў з выявамі Мірскага замка і пагоні. Чэкі можна было дарыць, пакідаць ці атрымліваць у спадчыну. Шмат хто, вядома ж, абыходнымі шляхамі прадаваў іх за бесцэнак. З тае прычыны, што ў 90-е шмат якія акцыянерныя таварыствы лопаліся нібыта мыльныя бурбалкі, большасць трывальнікаў чэкаў паставілася да прыватызацыі абачліва, палічыўшы за лепшае пакінуць чэкі сабе. Дзяржава шматкроць працягвала тэрмін дзеяння чэкаў і ўвесь час стымулявала грамадзян прыйсці ў банк і абмяняць іх. Для абмену прапаноўваліся акцыі 162 беларускіх акцыянерных таварыстваў, але чаканага эфекту гэта не мела.
За ўвесь час існавання чэкаў толькі больш паловы былі абмененыя на акцыі. Тэрмін дзеяння чэкаў у чарговы раз працягнулі да 31 снежня 2025 года, а намінальная вартасць кожнага чэка з улікам інфляцыі склала ўсяго 44 беларускія капейкі. З 8 па 10 ліпеня ў Мінскім оперным тэатры адбываецца першы ў гісторыі з'езд беларусаў свету. На яго прыязджаюць прыкладна 1500 былых суайчыннікаў з 22 краін свету. У Савецкім Саюзе да эмігрантаў стаўленне было збольшага негатыўнае. Маўляў, здраднікі, уцекачы, тыя, хто з'ехаў. Паводле метадычкі, савецкія дыпламаты за мяжой імкнуліся пазбягаць усялякіх кантактаў з дыяспарай. Пры гэтым заўсёды згадваўся выраз «магчымыя правакацыі». Цяпер у маладой і пакуль што дэмакратычнай рэспубліцы вырашаюць адчыніць дзверы для эмігрантаў, навесці масты і, магчыма, пераканаць кагосьці вярнуцца назад. У 90-м годзе паўстае аб'яднанне беларусаў свету «Бацькаўшчына». Праз 2 гады яно і прымае рашэнне наконт правядзення з'езду. Камітэт па падрыхтоўцы мерапрыемства узначальваюць народны пісьменнік Васіль Быкаў і міністр замежных спраў Пятро Краўченка. Па ініцыятыве апошняга усім удзельнікам МЗС выдае бясплатныя візы. На франтоне опернага тэатра, дзе адбываецца з'езд, вывешаны транспарант з цытатай Янкі Купалы «На сход, на ўсенародны сход». У прэзідыуме сядзіць Станіслаў Шушкевіч, Пятро Краўченка, віцэ-прэм'ер Міхаіл Дзямчук і міністр інфармацыі Анатоль Бутэвіч. У звароце да беларускага народа дэлегаты заклікаюць мабілізаваць усе сілы, каб не толькі адстаиваць першыя поступы дэмакратыі, незалежнасці і нацыянальнага адраджэння, але і рушыць далей да вялікіх зорных здзяйсненняў адбудовы агульнага беларускага дома. 22 ліпеня Беларусь далучаецца да дамовы аб нераспаўсюджанні ядзернай зброі ў якасці без'ядзернай дзяржавы. Працэс пачаўся яшчэ напрыканцы 91-га, а апошнія ракеты пакінуць краіну ў лістападзе 96-го года. Пасля распаду Савецкага Саюза Беларусь становіцца 8-й у свеце па запасах ядзернай зброі – 1120 баявых зарадаў. Яшчэ ў ліпені 90-га падчас прыняцця дэкларацыі аб незалежнасці быў вызначаны парадак развіцця. Беларусь – гэта нейтральная без'ядзерная краіна. У верасні 91-га дзяржсакратар ЗША Бейкер ладзіць гутарку з беларускім МЗС на тэму поўнага разбраення. У красавіку 92-го года Беларусь падпісвае Лісабонскі пратакол, аформіўшы членства ў дамове аб скарачэнні стратэгічных наступальных узбраенняў. ЗША выдзяляюць краіне 250 мільёнаў даляраў на дэмантаж, знішчэнне і перадыслакацыю ядзерных боегаловак. Працэс дэмілітарызацыі займае некалькі гадоў, а Беларусь становіцца першай краінай, якая добраахвотна адмовілася ад ядзернай зброі пасля распаду Савецкага Саюза. На момант прыхода да ўлады Александра Лукашэнкі ў ліпені 94-га у краіне яшчэ застаецца 72 боегалоўкі. Лукашенко, як зацяты праціўнік НАТО, марна спрабуе спыніць працэс і пакінуць ядзерную зброю на тэрыторыі РБ. З 1120 зарадаў 584 былі ліквідаваны, астатнія вывезлі ў Расію. Праз гады ў шматлікіх інтэрв'ю Лукашенко назаве працэс вываду ядзернай зброі з тэрыторыі Беларусі жесточайшай ошибкой, здзейсненай пад магутным ціскам Вашингтона и Москвы. Завершается выход ядерного оружия с территории Республики Белоруссия. Это означает, что с сегодняшнего дня за пределами России ядерного оружия больше не осталось. У чэрвені 23-го у разгар расійска-украінскай вайны ядзерныя ракеты намаганнямі Владзіміра Пуціна вяртаюцца на тэрыторыю Беларусі, пазбавіўшы яе статусу бяз'ядзернай дзяржавы. Сонца ў вочы, вецер у твар. Беларускіх аматараў рока накрываюць хіты з дэбютнага альбома блюз-рокавага гурта «Крама» пад назвай «Хворы на рок-н-рол». Краіна даведваецца пра харызматычнага вакаліста ў бандане і чорных акулярах, які грае на губным гармоніку. Яго завуць Ігор Варашкевіч. У 80-е Варашкевіч спяваў у гурце «Бонда», які стане кузняй кадраў для пантэона беларускага рока 90-х. Пасля яго распаду з'явяцца гурты «Уліс», «Літл Блюз Бэнд» і «Рокіс», які неўзабаве будзе перайменаваны ў «Краму». «Бонда» стане яшчэ і піянерам у кліпмейкерстве. Яе кліпы на песні «Ура» і на станцыі Койданова стануць кропкай адліку ў гісторыі музычных відэа Беларусі.
Пасля выхаду дэбютнага альбома, запісанага ў 93-м на студыі песняроў Мазары, поспех да гурта прыходзіць імгненна. Тэлерадыэфіры робяць хітамі песні «Будь разам з намі», «Бяжы, хлопец» і «Стэфка». Крама займае першае месца на расійскім фестывалі «Пакаленне», а на самай першай беларускай рок-каранацыі атрымлівае тытул «Рок-каралі 94». Ігор Варашкевіч скажа пра той перыяд. Зямля круцілася спецыяльна для нас. У 21 стагоддзі папулярнасць некалі аднаго з самых вядомых гуртоў краіны згасне, але нягледзячы на адсутнасць увагі з боку СМІ і крытыкаў, змены складу і забароны канцэртаў, калектыў працягне сваё існаванне і будзе выпускаць новыя альбомы. Я дастаю из широких штанін дублікатам бесценного груза. У 93-м годзе з'яўляецца пашпарт незалежнай Беларусі. Варыянт 93 года праіснуе да 96-го, калі яго зменіць пашпарт з новай дзяржаўнай сімволікай. Новай краіне ўжо 2 гады, але на руках у насельніцтва па-ранейшаму чырвонаскурыя пашпарты СССР узору 74-го года. Ад пачатку планавалася зялёная вокладка пашпарта, пасля я змяніла сіняе з маленькім гербам пагоня, сінюю вокладку зацвердзілі, а герб вырашылі павялічыць. Пашпарт узору 93-го года быў на 2 мовах – дзяржаўная беларуская і міжнародная ангельская. У 94-м годзе пачаўся абмен савецкіх пашпартоў на новыя для жыхароў Мінска і Менскай вобласці. Абмен адбываўся марудна, і межы вобласці так і не перасягнуў. У 95-м у выніку рэферэндума зноў з'явіцца новая дзяржаўная сімволіка, і пасля 96-го пачнецца чарговая змена пашпартоў, ужо не савецкіх, але і з пагоняй. Грамадзяне будуць мяняць савецкія пашпарты ажно да канца 2001 года. Шмат хто будзе пісаць заявы аб страце пашпарту ўзора 93-го, каб не здаваць дакумент з нацыянальным гербам, а пакінуць яго сабе на памяць. У жніўні 16 года на амерыканскім аўкцыёне Stacks & Bowers з'яўляецца лот з 6 купюр Нацбанка Беларусі, датаваных 93 годам выпуску. На іх ёсць подпіс Станіслава Богданкевіча, бел-чырвона-белы сцяг, герб пагоня і вялікі надпіс «Узор». Стартавы кошт лота – $6000. Лот выклікае фурор у свеце калекцыянераў і аматараў гісторыі. Пра такія рублі да гэтага ведалі толькі адзінкі. З лота можна даведацца, што на 1 рублі адлюстравана Камянецкая вежа, а на 5 рублях Спаса Еўфрасіневская царква ў Полацку. 10 рублёў упрыгожвае партрэт Якуба Коласа, 20 партрэт Янкі Купалы, 50 партрэт Максіма Богдановича, а на самым буйным намінале ў 100 рублёў змешчана выява Францыска Скарыны. Пачатковы кошт аказваецца занадта высокім, і лот пакідае таргі без ніводнай стаўкі. Праз некалькі месяцаў на расійскім нумізматычным аўкцыёне ў Маскве з'яўляецца яшчэ адзін падобны лот, які таксама складаецца з узораў, але з іншымі серыйнымі нумарамі. Тады грамадскасць высвятляе, што ўсяго такіх набораў існуе ў прыродзе як мінімум 13. Пазней гэта лічба вырасце да 40. Купюры былі адрукаваны ў Германіі кампаніяй Гісека Ундевріент па заказу Нацбанка Рэспублікі Беларусь. На гэтым праўдзівая частка гісторыі заканчваецца і пачынаюцца легенды. Па адной з версій, наклад купюр быў дастаўлены ў Беларусь на самалёце і захоўваўся ў патаемным ангары непадалёк ад мачулішчаў. Але пасля змены сімволікі купюры было загадана знішчыць. Паводле іншай версіі яны згнілі ў ангары. Але паколькі з вялізнага прынта не захавалася ніводнай купюры, усе вядомыя на сёння купюры маюць надпіс «Узор», гэтая згадка можа быць узятая пад сумнеў. На сённяшні дзень пра лёс нацыянальнай валюты 93-го года ніякай іншай інфармацыі практычна няма, а ўзоры банкнот знаходзяцца ў прыватных калекцыях па ўсім свеце. Гэта быў 93 год. Дзякуй, што глядзелі гэтае відэа. Да новых сустрэч. Жыве Беларусь!